прайшоў праз браму смерці, Збаўцу вывела з грабніцы Божа сіла, аллилуйя. Збаўцу вывела з грабніцы Божа сіла, аллилуйя. Адкупіў Христос Адама і ўвесь род людскі таксама, адчыніў нам брамы неба, Збаўца свету, аллилуйя. Адчыніў нам брамы неба, Збаўца свету, аллилуйя. Праз Тваё з мёртвых паўстанне, дай грахоў нам дараванне, каб з Табой жыць вечна, Пане. Аллилуйя, аллилуйя. Каб з Табой жыць вечна, Пане. Аллилуйя, аллилуйя. Ён жыве, наш Пан, паверце, хоць прайшоў праз браму смерці. Збаўцу вывела з грабніцы Божа сіла, аллилуйя. Збаўцу вывела з грабніцы Божа сіла, аллилуйя. Адкупіў Христос Адама і ўвесь род людскі таксама, адчыніў нам брамы неба, Збаўца свету, аллилуйя. Адчыніў нам брамы неба, Збаўца свету, аллилуйя. Праз Тваё з мёртвых паўстанне, дай грахоў нам дараванне, каб з Табой жыць вечна, Пане. Аллилуйя, аллилуйя. Каб з Табой жыць вечна, Пане. Аллилуйя, аллилуйя. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim. Panie, ja budu sławić Ciebie między narodami, budu obwieszczać imię Twoje bratam moim. Alleluja. Славімо ten telefon, rozpoczynamy Świętą Mszę сьогодні у середу другого Великодного тижня, а пошня Свята Мша гэтага месяца. Заўсёды традыцыйна молімся за усіх ахвярадаўцаў, добрадзеяў нашай парафіі, асабліва за тых, хто у гэтым месяцы дапамагаў і матэрыяльна, і сваёй малітвай, ахвярай, цярпеннем нашай парафіяльнай супольнасці, нашаму касцёлу. Вітаем у нашай супольнасці ксяндза Максіма, які разам з намі сёння будзе маліцца. Так само усе нашыя інтэнцыі, які носім у нашых сваіх сэрцах, прадставім Пану Богу, складзем іх на алтары. І на пачатку імшы перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры,
помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Молимся. Милостивый Боже, Ты что год дозволяешь нам переживать пасхальную таемницу, праз якую Ты вернул человечей натуры сгубленную годность и дал нам надею на воскрешение. Покорно Тебе просим, ученика простревалую любовь, мы досягнули того, что ушановываем с верой, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владарить в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. З кола садукеяў поўныя зайздрасці схапілі апостолаў, кінулі іх у публічную турму. Але ноччу анёл Пана адчыніў дзверы вязніцы, вывеў іх і сказаў: «Ідзіце, абвяшчайце народу ў святыні ўсе гэтыя словы жыцця». Яны ж, паслухаўшыся, увайшлі раніцай у святыню і навучалі. Першасвятары, тыя, хто быў разам з ім, прыйшлі, склікалі высокую раду і ўсіх старэйшын сыноў Ізраіля і паслалі ў вязніцу, каб прывялі апосталаў. Калі ж слугі прыйшлі, не знайшлі іх у вязніцы. Вярнуўшыся, яны сказалі: «Турма была замкнёна і ў поўнай бяспецы, і варта стаяла пры дзвярах. Аднак, адчыніўшы, мы нікога там не знайшлі». Калі дазор ад святыні і святары пачулі гэтыя словы, не зразумелі, што сталася. Але нехта прыбыў і сказаў ім: «Вось мужы, якіх выкінулі ў вязніцу, стаяць у святыні і навучаюць народ». Тады дазораз пайшоў са слугамі і прывёў іх без прымусу, таму што баяліся народа, каб не закідалі іх камянямі. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Няшчасний покликав, і Пан його вислухав. Няшчасний покликав, і Пан його вислухав. Благословлять буду Пана во всі часи, хвала Його завсёды на моїх вуснах. Паном буде гнариться душа моя, няхай чують гэта покорны, няхай веселяться. Няшчасний покликав, і Пан його вислухав. Узвеличвай Пана со мной, будем узвышать ім'я Його разом. Я шукав Пана, і Он почув мяне, і ад усіх пагрозаў вызваліў мяне. Няшчасны покликав, і Пан яго выслухаў. Гляньце на яго і просвятліцеся, і твары ваші не спазнаюць сораму. Вось няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў, і ўратаваў яго ад усіх ягоных бедаў. Няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў. Анёл Пана аберагае тых, хто яго баіцца, і вызваляе іх. Пакаштуйце і убачце, як добры ёсць Пан, шчаслівы чалавек, які на яго спадзяецца. Няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў. Аллелуя,
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Bo tak полюбил свет Бог, что отдал Сына Своего Одинородного, каб кожний, хто вірить у Його, не загинув, але мав життя вічне. Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя. Pan z wami. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Тобі, Пanie. Bo tak polubił Bóg świat, że oddał Syna swojego jedynorodznego, kab każdy, kto wierzyć u Jego, nie zaginął, ale miał życie wieczne. Bo nie posłał Bóg Syna swojego u świat, kab sudzić świat, ale kab świat był zbawiony przez Jego. Kto wierzyć u Jego, nie będzie osudzony, a kto nie wierzyć, той уже осуджены, тому что не поверил у имя одинородного Сына Божьего. А суд у тым, что святло пришло на свет, але люди больше полюбили темру, чем святло, бо учинки их не были дренными. Тому кожный, кто чинит зло, ненавидит святла, каб не открылись его дренные учинки. А кто, поступая по правде, иде до святла, каб явными были учинки егоные, бо яны здійснені у Богу. Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Миланы Христе Пану, дорогие браты и сестры, сегодня в Евангелии мы чуем фрагмент розмови Єзуса Христа з Нікодемом. Нікодем прийшов до Єзуса ночью, каб порозмаўляць з ім, каб не перашкаджаў натоўп людзей, які збіраўся каля Езуса на працягу дня. Нікодем хоча паразмаўляць з Христом, прадставіць яму свой, паказаць спосаб, пункт гледжання на свет, на Бога, задаць пытанні, якія нуртавалі ягонае сэрца. І у адказ чуе словы Езуса, які гаворыць аб тым, што Бог заўсёды дзейнічае з любові, што менавіта крыніцай дзеяння Бога з'яўляецца любоў да чалавека, любоў бязмежная, любоў, якая гатовая аддаць самога сябе, каб чалавек мог жыць. І менавіта, браты і сёстры, добрая навіна, якую прынёс нам Езус Христус, менавіта такі вобраз Бога паказвае. Бога, які не хоча судзіць чалавека. Бога, які не чакае, калі чалавек зробіць памылку, зграшыць, каб асудзіць яго, каб пакараць чалавека. Але Бог – гэта Айцец, які любіць сваіх дзяцей. Айцец, які хоча, каб кожнае яго дзіцё было збаўлена, каб кожнае яго дзіцё мела жыццё вечнае у яго валадарстве. І хоць Бог справядлівы суддзя, але ў той жа час міласэрны Айцец. І гэтую міласэрнасць сваю ён паказвае менавіта праз Езуса Христа. Сын Божий, Езус Христос, прыходзіць у гэты свет, становіцца чалавекам, каб аддаць сябе ў ахвяру за нашае жыццё. Ён аддае сваё жыццё за нас, каб мы маглі збавіцца. Ён прымае гэтую смерць. Ён дае нам збаўленне замест асуджэння. Бо, як здалей кажа Езус, Бог не хоча, каб грэшнік памёр, бо хоча, каб ён навярнуўся і жыў.
żył wieczny. I менавіта дзеля гэтага Христос прыйшоў ў гэты свет. Дзеля гэтага Христос аддаў сваё жыццё на крыжы. І, дарагія браты і сёстры, мы павінны пра гэта памятаць і заўсёды сабе гэта усведамляць. Памятаць аб тым, што Бог ніколі не адкідвае чалавека. Колькі б зла, колькі б граху не зрабіў чалавек, Бог не перастае яго любіць. Бог ніколі яго не адкіне. Бог змагаецца за жыццё кожнага з нас, змагаецца любоўю. На жаль, гэта мы самыя вельмі часта праз грэх выбіраем цемру, як кажа сёння ў Евангеліі Христос, замест свету. І адкідваючы Божую любоў, мы ўсё больш і больш у гэтую цемру ўваходзім. І, дарагія браты і сёстры, вельмі важна, каб мы таксама шчыра глядзелі на сваё жыццё, каб мы вучыліся бачыць у сабе гэтыя цёмныя закуткі нашага сэрца, нашай душы, тое, што нам яшчэ не дазваляе яшчэ больш наблізіцца да Хрыста, яшчэ больш палюбіць Хрыста. І у гэтыя таксама цёмныя закуткі нашага сэрца дазволіць увайсці Езусу Хрысту, які ёсць святло, каб Ён іх асвяціў, каб Ён іх перамяніў сваёй любоўю, якую хоча даць кожнаму з нас. Амен. З даверам даручым Пану Богу у супольнай малітве ўсе нашы клопаты і патрэбы. Молімся за святы касцёл, каб ва ўсіх выпрабаваннях і цяжкасцях яго падтрымлівала вера ў з мёртвых паўсталага Пана. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за пастыраў касцёла, каб яны абвяшчалі Божае Слова з адвагою і моцаю, якая сыходзіць ад Духа Святога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за вязняў, каб даверыліся Божаму провіду і па-сапраўднаму перамянілі сваё жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за маладых людзей, якія маюць жыццёвыя клопаты, каб знайшлі падтрымку ў Езусе Хрысце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх дабрадзеяў, ахвярадаўцаў нашай парафіі, каб Бог узнагародзіў іх сваімі ласкамі за іх адкрытае сэрца. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб нашыя ўчынкі былі згодныя з верай і каб сведчылі яны аб нашай любові да Хрыста і бліжніх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Всемагутны Божа, Ты спаслаў на зямлю свайго адзінароднага Сына для нашага збаўлення. Учыні, каб мы, прымаючы Твае дары, праслаўлялі Цябе ў бясконцай радасці праз усе векі вечныя. Amen. Alleluja, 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 alleluja. Dzień pełny radości nastał, Chrystus żywy z grabnicy wstał, z mертвых powstania przykład dał. Alleluja, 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 alleluja. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Боже, Ты праз судовний обмін даров, який відбувається в этой ахвярі, робиш нас удільниками Твоего божства. Учини, каб ми, спознавши Твою правду, послідовно керувалися її у наших учинках, праз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами, I z duchem Twoim угору серці. uznosił ich dla Pana. Подякуєм Пану Богу нашому. Godna, chyta i sprawiedliwa.
Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Праз Яго сыны святла нараджаюцца для вечнага жыцця, а для вернікаў адчыняюцца брамы валадарства нябеснага. Ён сваёю смерцю перамог нашую смерць, а Яго з мёртвых паўстанне стала задаткам нашага ўваскрашэння. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышине, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вышине. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыścia в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, что учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете. Удосконали его в любови разом с бискупом нашим Владимиром и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволі ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Ojcze nasz, który jest w niebie, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня,
нам правины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до вселяко неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас супокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб Ты войшов до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Слезы с твару вытирайте, прогоняйте сердца в грех. Песни радостно спевайте, хай гучить веселый смех. Воскрес Пан над панами, и Он живе, и Он знову з нами. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Воскрес Пан над панами, и Он живе, и Он знову з нами. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Что ж для Пана стражи зброя, камінь перешкоди усе, не стримає злая воля, суд, що нам життя нясе. Знищить Бога, хто старався, надаремно намагався. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Знищить Бога, хто старався, надаремно намагався. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Молимся. Просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, яки Ты узмацнил наисвятейшим сакраментом, и ученик опьен, покинувши старую греховность, перейшов до нового життя у цнотах, праз Христа Пана нашого. Amen. Дякую всім за супольну молитву. Завтра розпочинаємо місяць май. Майове набожество в нашому костьолі у будні дні після ранішньої і вечірньої святої мши, у неділі і урочистості після святої мши у 10 годин. Так само завтра перший четвер місяця. Особливим чином молимося об нових покликаннях до святарства, до
манаскага жыцця заахвочваем да малітвы. Прыміце цяпер Божае благаслаўленне. Пан з вамі! И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу, бо так узлюбил этот свет Пан Бог, что дал Сына одинородного, а кожный, хто в Яго буде верить, не згинув, але мев життя в веках. Життя, каб мев вечное, життя, каб мев вечное, життя, каб мев вечное, життя, каб мев вечное, бо так узлюбил этот свет Пан Бог, что дал Сына одинородного, а кожний, хто в Яго буде верить, не згинув, але мев життя в веках. Життя, каб мев вечное, життя, каб мев вечное, життя, каб мев вечное, життя, каб мев вечное. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.